Ну што, навіны без гальштукаў. Адляцеў, але, на жаль, абяцаў вярнуцца. Лукашенка накіраваўся з візітам у Кітай. Хацеў нашмат раней, яшчэ да апошніх прэзідэнцкіх выбараў, але атрымалася толькі цяпер. Плануецца, што да 4 чэрвеня Лукашенка сустрэнецца са старшынём КНР Сі Цзіньпінам. Чаго ж увогуле паляцеў і з чым плануе вярнуцца, ведае Аліна Скрабунова. У гэты час самалёт Александра Лукашэнкі ўжо прызямліўся ў Кітаі. У межах афіцыйнага візіту кіраўнік Беларусі мае сустрэцца са старшынём КНР Сі Цзіньпінам. Спачатку ў фармаце 1 на 1, а пасля ў прысутнасці медыяў. На што можа спадзявацца Лукашенка? Калі ў яго няма ілюзіяў, гэта тое, што вось намалявацца на экранах, зноў паўсюль гучыць ягонае прозвішча, зноў ягоныя партрэты будуць на сайтах разнастайных медыа. Зноўку ён будзе на фоне вось гэтага самага магутнага чалавека ў свеце, ну, можа, пасля Трампа. Вось гэта адзінае. Калі ён мае ілюзіі, ён можа там спрабаваць казаць пра інвестыцыі ў Беларусь. Праз крызіс у беларускай эканоміцы Кітай не бачыць перспектываў ні ў інвестыцыях у Беларусь, ні ў набыцці беларускіх прадпрыемстваў, мяркуе Яўген Красулін. Маўляў, зацікаўленасць Кітаю у транзіце тавараў у еўразвяз праз Беларусь і прысутнасць у беспасярэдняй блізкасці ад межаў НАТО. Они заинтересованы в отношениях с нами, но ведь за этим стоят долгие десятилетия, даже не годы нашей работы с китайцами. Это очень интересная, мудрая, серьезная нация, которая просто так ничего не делает. И прежде чем делает, она убеждается в том, можно ли с нами работать. Гэтак Лукашенка падкрэсліваў важнасць беларуска-кітайскіх дачыненняў. Тыдзень таму падчас візіту віцэ-прэм'ера Дзяржаўнага савету КНР Лю Гуйджуна ў Менск. У паглыбленні стасункаў паміж Беларуссю і Кітаем небяспеку адносна сябе бачыць Захад. Пра гэта 1 чэрвеня ў Сінгапуры на абаронным форуме «Дыялог Шангры-Ла» казала міністэрка абароны Літвы Довелі Шакаліене. Калі мы кажам пра галоўных парушальнікаў кібербяспекі ў дачыненні Літвы, гэта Расія, Кітай і Беларусь. Двое з трох цалкам аднолькавыя. Я думаю, нам трэба зрабіць пэўныя высновы. Для краінаў Захаду найбольш уразлівая супраца Кітаю і Беларусі ў плане абыходу санкцыяў, зазначае Яўген Красулін. Маўляў, праз Беларусь Кітай пастаўляе ў Расію дэталі для вырабу ўзбраення, якое пасля выкарыстоўваецца на вайне супраць Украіны. Калі паглядзець на вось гэтыя крывыя экспарту кітайскага ў Беларусь, мы пабачым, што электроніка вырасла просто там шалёна. І зразумела, што гэта не для ўнутранага беларускага спажывання. Вось штосьці падказвае. І такім чынам, канечне, для Захаду хацелася б, каб гэтай шчыліны не было. Сі Цзіньпін, у адрозненне ад Лукашэнкі і таго ж Пуціна, не ў сусветнай изоляцыі і таму мае некалькі сустрэчаў на дзень. Таму Лукашенка для яго станецца шараговым госцем, мяркуе кітаіст Алексей Чагадаев. Я бы не ждал каких-то серьезных подписаний, никаких серьезных прорывных историй. То есть это действительно такая дежурная протокольная встреча для того, чтобы напомнить миру, для того, чтобы напомнить в том числе и Российской Федерации о том, что есть еще другие центры силы. Да, вот Лукашенко сам от себя отрезал Европу, но пока нужно находить дополнительный баланс какой-то. Якія рэальна вынікі дасць сустрэча Лукашэнкі і Сі Цзіньпіна, убачым неўзабаве. Афіцыйны візіт Лукашэнкі ў Кітай працягнецца да 4 чэрвеня. Аліна Скрабунова, Белсат. Без ілюзіяў. Цягам найбліжэйшага года ўлады яшчэ болей узмоцняць рэпрэсіі супраць беларусаў. Да гэткай высновы прыйшлі праваабаронцы беларускага гельсінскага камітэту. У сваім дакладзе яны прааналізавалі тренды дзяржаўнай палітыкі. Праваабаронцы адзначаюць павелічэнне ўвагі рэжыму да ідэалогіі. Улады пачынаюць караць кіраўнікоў арганізацыяў за нізкую якасць гэтак званай ідэалагічнай працы. Таму праваабаронцы прагназуюць рост рэпрэсіўнага ціску на працоўных месцах і ў адукацыі. Сярод іншых трендаў рэпрэсіяў з боку рэжыму праваабаронцы вылучаюць выкарыстанне для палітычнага пераследу статусу сацыяльна небяспечнага становішча сем'яў і ўсё часцейшае ўжыванне крымінальнага артыкулу аб здрадзе дзяржавы. У беларусаў усё часцей узнікаюць праблемы са здачай валюты ў абменныя пункты. Далёка не паўсюль прымаюць пашкоджаныя або старыя купюры.
Пры гэтым у сацыяльных сетках нашыя кемлівыя суайчыннікі ўжо дзеляцца парадамі. Не прынялі даляры ў адным пункце, трэба ісці ў іншы. Адрэагаваў на праблему і Нацыянальны банк Беларусі. Падрабязней Андрэй Сульжыцкі. Беларусы працягваюць скардзіцца ў сацыяльных сетках на праблемы з абменам валютаў. Як вынікае з відэа аднаго з карыстальнікаў тык-току, калі стан купюры выклікае пытанне ў работніка-абменніку, грошай не прымуць. 100 евро хочу поменять. Сначала в Мостах менял, ничего не получалось. Сейчас в Гродно приехал. Нигде не хотят принимать, потому что какие-то пятна, видите ли, какие-то пятна. Зашел вот на ЖД вокзал в Гродно поменять денежку. В итоге она сказала, одну приму, а вторую нет. У каментарах пад відэа пішуць, што праблема сапраўды існуе. Найперш беларусам адмаўляюць у адмене зношанай, пашкоджанай або валюты старога ўзору. Беларусбанк не прыняў, а Альфа-банк без праблемаў. Гэта нейкі здзек. Я ў Беларусбанку купляла месяц таму долары, а прыйшла перавесці ў еўры, не ўзялі. У прыватных банках бяруць, з дзяржаўнымі бяда поўная. У Тэхнабанку бяруць з камісіяй, але бяруць. Ведаюць аб праблеме і ўлады. Кіраўнік Нацыянальнага банку Роман Галоўчынка ў размове з журналістам тэлеканалу ОНТ назваў прычыны, чаму складана памяняць пашкоджаныя долары. Раньше у нас никогда не возникало этих проблем. Значит, банки аккумулировали валюту, которая по тем или иным причинам выходит из употребления, меняли ее на более новые и так далее. Понятно, что в условиях санкций в отношении финансового сектора, банков в Беларуси, это стало делать не так просто. Поэтому это то, что касается ветхих и поврежденных долларов. Што датычыць замежнай валюты старога года выпуску, то паводле Галоўчынкі ніякіх абмежаванняў у прыёме ці продажы такіх купюраў не мае быць. Да таго ж для Беларусі вывад з карыстання старых ці сапсаваных купюраў не ёсць вялікаю праблемаю, мяркуе Александр Кнырович. У тых краінах, дзе актыўна разлічваюцца вось такімі папяровымі купюрамі, іх колькасць можа быць 15% ад усяго наяўнага абароту. У Беларусі, канешне, яна ж значна меней, таму што Беларусь ўсё ж такі валюта, гэта беларускі рубель. Ну і, канешне, у тыя часы, якія мы жывём, канешне, шмат безнаяўных разлікаў. Аднак, калі развязаць праблему не ўдаецца ні ў адным з банкаў, ёсць толькі адзін выхад. Атрымаць візу, прыехаць з Вільна ці в Варшаву і памяняць гэты купюр. Нема ніякіх абмежаванняў у банках, якія супрацоўнічаюць з валютнай сістэмай ЗША. Я разумею, наколькі гэта цяжка зараз для беларуса, але калі у вас назапасілася 10 000 такіх долараў, то, напэўна, вы знойдзеце такое выйсце, каб даехаць да Вільнюса. Летась пачала працаваць новая рэдакцыя адзінага пераліку прыкметаў плацежнасці валюты, дзе для пашкоджаных купюраў увялі пэўныя паслабленні. Аднак на практыцы банкі працягваюць кіравацца ўласнымі правіламі і інструкцыямі, што выклікае нязручнасці ў звычайных людзей. Андрэй Сульжыц, Белсат. Напярэдадні ў Берасці абрынулася апалубка і каркас будоўлі аднаго з найвялікшых гандлёвых цэнтраў у горадзе. Як паведамілі ў Міністэрстве надзвычайных сітуацый, у выніку здарэння, на шчасце, ніхто не пацярпеў. На месцы працавалі 6 адзінак ратавальнай тэхнікі, шматфункцыйны комплекс на вуліцы Маскоўская пачалі будаваць летась увесну. Ён будзе складацца з вялізнага гандлёвага молу і 10павярховага офіснага цэнтру. Плошча пабудовы складзе 116 000 квадратных метраў, а ўвесці комплексу ў працу планавалі ў 2027 годзе. Ну а ў Гомлі, у самым цэнтры, на вуліцы Леніна, заўважылі вялізны пчаліны рой. Кадры з небяспечнаю знаходкаю публікуе тэлеграм-канал «Сільныя новасці». Мясцовыя жыхары апавялі выданню, што звярнуліся па дапамогу ў МНС, аднак там параілі самастойна набыць сродак ад інсектаў і апрацаваць пчолаў. Іх укусы небяспечныя для чалавека. Для алергікаў смяротным можа стаць нават адзін укус, не кажучы пра атакі рою. Гэтак у Воранаўскім раёне Гарадзеншчыны ў сярэдзіне траўня ад укусаў пчолаў памёр пенсіянер, які спрабаваў самастойна пазбавіцца ад вулля на сваім лецішчы.